Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Яшчэ 150 мільёнаў долараў беларускіх падаткаплатнікаў змыла ва ўнітаз буйное беларускае прадпрыемства. Рэкордна растуць даходы беларусаў і пры гэтым расце доля ў выдатках беларускай сям'і на харчаванне. Парадокс, анамалія нейкая. Чыноўнікі зноў гавораць пра вяртанне беларусаў за мяжы, а Латвія цалкам адмаўляецца ад беларускіх ліфтаў. Горизонт і МАЗ выпусцілі імпартзамяшчальную беларускую сякеру. Але галоўная навіна тыдня іншая. Беларусь, меркавана, забяспечвае Расію боепрыпасамі сістэмы ГРАД. З гэтай навіны бадай і пачнем. Запарце гарбаты, зрабіць себе канапку і, вы ў курсе. Мы ўсё таксама. Гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. А нас за што? Наступны раз, калі вы пачуеце гэтае пытанне, а за што супраць нас санкцыі? Чаму беларусам абмяжоўваюць візы і закрываюць памежныя пераходы? Чаму ў Беларусі не будуць паказваць еўрапейскі футбол? І чаму ў Клайбеду не пускаюць беларускі калій? Мы ж за мір. Гэта ж несправядліва. Памятайце адказ. За Лехмаш. Не толькі за яго, але і за яго ў тым ліку. На гэтым тыдні наш самы галоўны міратворец наведаў гэты былы завод швейных машынаў і уважлівыя гледачы, у тым ліку і я, разглядзелі нешта вельмі непадобнае да прадукцыі, якую гэты завод пачаў выпускаць пасля таго, як са швейнымі машынкамі не склалася. Ні мангалы, ні арматура ці штосьці такое. На стале перад генералісімусам ляжалі балванкі для снарада. Ну а каб зусім ужо развеяць сумневы, рапартаваў пра развіццё вытворчасці цэлы старшыня Дзяржкамваімпраму Дмітрый Пантус. Гэта унікальная прадукцыя зацікавіла не толькі мяне. Эксперты беларускага расследавальніцкага цэнтру хутка ідэнтыфікавалі засведчаныя ў кадрах элементы для вырабу 9М22. Гэта і ёсць асноўны снарад для ракетнай сістэмы залпавага агню «Град». Адкрытыя звесткі кажуць, што прадпрыемства, якое апошнія 25 гадоў працавала як мокрая гарыць, у 22-м годзе раптам стала цікавым інвестыцыйным аб'ектам. У пачатку 23-го туды пачалі пастаўляць кітайскае абсталяванне коштам параўнальным з усёй маёмасцю прадпрыемства. Пасля, ужо ў лютым 24-го года правы валодання прадпрыемствам былі перададзены ад беларускага металургічнага заводу і гораду Ворша на рэспубліканскі ўзровень. І вось, гэтай мітусні ёсць тлумачэнне. 500 працаўнікоў з высокім для Ворша сярэднім заробкам 2300 рублёў штодня працуюць на вайну, на смерць. Таму за што нас? Вось за гэта. Беларусь не нейтральная краіна. Беларусь хаўрусніца агрэсіі. Агенцтва кіравання актывамі выкупіць крэдытную запазычанасць Магілёў хімвалакна. Ну пагадзіцеся, нейтральнае інфармацыйнае паведамленне БЕЛ. Працуе дзяржаўнае агенцтва. Чаго ж там? Нічога не бянтэжыць. Ну так, лічба ўжо няма. На якую суму даруюць пазыкі чарговаму гіганту? Бо гэтая фармулёўка азначае, што прадпрыемства ўжо ніколі не вярне гэтай сумы. Глядзім у пастанову. А не шмат, чаго там? Гэта крэдыты, выданыя Беларусьбанкам за апошнія 3 гады на суму усяго гэтак 150 мільёнаў долараў. Ну што вам, грамадзяне? Шкада, ці што? Драбяза ж. Падумаеш, прадпрыемства з колькасцю працаўнікоў крыху меншай за 5000 губляе па 50 мільёнаў долараў за год. Аднак гэта толькі вяршыня айсберга. Магілёў хімвалакно. Назва, якая нічога не кажа беларусу, калі ён, вядома, не жыве ў самім Магілёй. Гэта адно са старэйшых горадаўтваральных прадпрыемстваў. Летась адзначыла 55годдзе выпуску першай прадукцыі. І яно ж, як сцвярджаюць крыніцы, было найбуйнейшым у Еўропе комплексам для вырабу поліэфірных валокнаў і нітак. Калі вельмі спрасціць, тое прадпрыемства выпускае штучныя ніткі, яны выкарыстоўваюцца і лёгпрамам, і іншымі айчыннымі і замежнымі спажыўцамі. І яшчэ вырабляе кучу іншай карыснай хімічнай прадукцыі. Ажна да нарыхтовак для вытворчасці пластикавых бутэлек. Яно было гонарам Магілёва. І вядома ж, гэта тое самае дарагое Лукашэнку фамільнае срэбра, якое ён не даў разрабаваць, не даў прыватызаваць, а развівае сам. Паспяхова?
но давайте зірнем на лічбы. За апошнія 10 гадоў колькасць працаўнікоў зменшылася на 40%. Было 7600, засталося 4700 асобаў. І працэс не спыняецца. Выручка. Справаздача сведчыць наступнае наконт выручкі і прыбытку. За перыяд з 2014-2019 гадоў выручка вагалася, але склала каля $400 мільёнаў за год у сярэднім. Вельмі сур'ёзна і ў параўнанні з нашымі прамысловымі гігантамі. Але ў 2020 пачалася бяда і працягваецца да гэтага часу. Выручка ў 2023 годзе $226 мільёнаў. Прыбытак? А што гэта такое? Прыбытку на прадпрыемстве з 2014 года ніхто і не бачыў. Вы пра што? Не дзеля прыбытку існуюць заводы, но праўда ж. Все гэтыя гады прадпрыемства працавала пад нуль. Часцей у невялікі мінус. Сумарна 46 мільёнаў мінусу за гэтыя гады 2014-2019. Для прадпрыемства такого памеру гэта не смяротна, але гэта страты. Бяда прыйшла у 22-м. За 2 гады страты склалі $120 мільёнаў. Калі прыгледзецца да балансу, сітуацыя значна горшая. Уласнага капіталу прадпрыемства засталося недзе на $20 мільёнаў, а ягоныя пазыкі складаюць $220 мільёнаў. Паводле закону, гэта прадпрыемства банкрут. Яно само не ходзіць. І спісанне з яго балансу згаданых $150 мільёнаў толькі крыху дасць яму падыхаць. Дарэчы, хай не 150 мільёнаў, але $120 мільёнаў, зароблены за 2 гады страты, падзелім на 4700 працаўнікоў. Гэта ж 25,5 тысяч на асобу, ці больш за 1000 ў месяц. То бок можна было проста раздаць працаўнікам па $500 кожнаму кожны месяц і папрасіць ввогуле не хадзіць на працу. Страта для бюджэту была б удвая меншую. Знойдецца разумнік, які пад гэтым відэо раскажа, маўляў, ды гэта ж санкцыі, што ж вы хацелі? Ну, дык можа, у гэтым і справа? Можа, не трэба было лезці ў вайну на баку Расіі? Можа быць, вось гэты вынік быў прагназаваны? Як вы лічыце? Вернемся да навінаў. Белстат падзяліўся свежай статыстыкай пра даходы і выдаткі беларускіх сем'яў. Такім чынам, у сярэднім на дворагаспадарку прыпадае 2220... Не 2 рублі. 2221 рубель і 40 копеек на сям'ю. $700 на ўсіх, з якіх на ежу ідзе больш за 38%. Пагадзіцеся, неяк дзіўна, увесь мінулы год заробак рос, а гэты паказнік падаў і быў ніжэйшы за 35% ужо ў 4-м квартале. І вось, і зноў. Адзначым, што такая ж доля выдаткаў на харчы была ў Беларусі і ў 2014 годзе, 10 гадоў таму. І так, на ашчаджэнне ў беларускай сям'і застаецца толькі $90 на месяц. Менавіта таму сярэдні дэпазіт беларуса каля $600. У паляка больш за 8 тысяч. Колькасць занятых у эканоміцы за месяц скарацілася яшчэ на 10 тысяч асобаў. І сёння складае 4 130 000. Праблемай азадачыліся і чыноўнікі. Намесніца міністра эканомікі Тацяна Бранцевіч заявіла на круглым стале, прысвечаным гэтай праблеме. Цытата. «Ужо цярпяць не толькі складаныя галіны, але і банкі, і гандаль. І праблема ў рэгіянальнай канкурэнцыі. І далей. На першым месцы паводле актуальнасці для Беларусі мусіць быць задача не прыцягнення новых працоўных рэсурсаў здалёк, а ўтрыманне сваіх кадраў. А яшчэ лепш вяртанне суграмадзянаў, якія эмігравалі». Да няўжо? Здаецца, Тацяна загаварылася. За такую пазіцыю цяперашнім часам можна і партбілет на стол пакласці. Але яна, вядома, мае рацыю. Чаго ж добрага, калі людзі працягваюць разбягацца з краіны? Вы беражыце сябе, Тацяна. Латвія пастанавіла цалкам адмовіцца ад рамонту беларускіх і расійскіх ліфтаў. Іх там шмат, каля 2000 штук, але яны патрабуюць вельмі высокіх выдаткаў на рамонт. Таму пастанавілі замяніць іх на сучасныя і ўжо не нашыя вытворчасці. Ну і наша сталая рубрика «Качанова». Давно не бачились.
І тут у нас сёння адразу два лідары – заводы «Горизонт» і «Менскі трактар». І здавалася, што можа звязаць два настолькі розныя прадпрыемствы? Не адгадаеце, звязала іх сякера. Так, не кувалда, а менавіта сякера. 1,5 года таму Лукашенко махаў імпартнай сякерай на такой дзіўнай імпрэзе, як чэмпіянат па сячэнні дроваў. Яны тады яшчэ думалі, што Еўропа мусіць замёрзнуць. Памятаеце? Ну вось, менавіта тады ён вельмі раззлаваўся і даручыў пільна выпусціць і адрапартаваць беларускую сякеру. Прайшло 1,5 года і вуаля! Сякера ад «Горызонту» гатовая. Ну і МТЗ побач. Відаць, металічную частку адлівалі менавіта там. З улікам таго, што «Горызонт» займаецца выключна зборкай прадукцыі з чужых дэталяў, а МТЗ губляе галоўны для сябе расійскі рынок, ну гэта калі верыць самому Лукашенку. Мне падаецца, што гэты шлях, ён правільны. Я, ў прынцыпе, прапанаваў бы рухацца далей. Аб'яднаць абодва прадпрыемства, спыніць выпуск іншай прадукцыі і рабіць выключна сякер. Ну і, можа, вілы тады ўжо, з той жа тэхналогіяй. Думаю, пры пэўным развіцці падзей у краіне гэтыя вырабы нам могуць вельмі і вельмі спатрэбіцца. Як знойдзем тады, запомніце мае словы. Нельга здавацца. Наогул. Ніколі. Быў такі гістарычны персанаж маршал Петэн. Француз, герой Першай сусветнай вайны, гонар нацыі, вердэнскі леў. Калі з Францыі здарылася катастрофа 40-го года, параза, менавіта ён на пасадзе намесніка прэм'ер-міністра палічыў неабходным здацца, падпісаць капітуляцыю. Генерал де Голь быў катэгарычна нязгодны, з'ехаў у Брытанію і адтуль заклікаў народ ваяваць. Гэта не дапамагло. Ідэя барацьбы не была папулярнай. Петэн лічыў, што раз параза ўжо здарылася, праз гэтых дэмакратаў, лібералаў, яе трэба прыняць і супрацоўнічаць з акупантамі. Важней, маўляў, не дапусціць хаосу. І ён падпісаў ганебны мір, які разброіў і падзяліў Францыю. Але ён не быў дыктатарам. Грамадства ў большасці сваёй падтрымала ягоную пастанову. Ну, праўда. Ну, раз так атрымалася, дык навошта гэтыя пакуты? І Марсельеза была адмененая. І лозунг «Свабода, роўнасць, братэрства» быў заменены на кансерватыўнае «Сям'я, праца, айчына». І пачалася супраца, калабарацыянізм. Ва ўсіх галінах, у тым ліку і ўзнішэнне габрэяў. Летам 42-го года былі арыштаваны 13 000 прадстаўнікоў гэтай нацыі і большую частку іх потым забілі. І нічога, народ падтрымліваў Петэна, а ягоная так званая вішысцкая Францыя была афіцыйна прызнанай дзяржавай. А де Голя ніхто ўвогуле не ведаў. Скончылася кіраванне Петэна ў лістападзе 42-го, калі Гітлер, не давяраючы маршалу, цалкам акупаваў Францыю. Ягоная роля стала чыста сімвалічнай, а супраціў і рух «Вольная Францыя» пачалі актыўна расці. Пасля вайны маршала судзілі. 14 галасоў за прысуд і 13 супраць. Смяротнае пакаранне за падпісанне таго самага міру з Гітлерам. Нягледзячы на тое, што ягонае грамадскае падтрыманне ў 40-м годзе не выклікала сумневу. З прычыны старасці пакарання смерцю замянілі на пажыццёвае і памёр ён праз 5 гадоў сваёй смерцю. Пра што гэта? Дзе Беларусь, а дзе Францыя? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч. Убачымся праз тыдзень.